Хвала Христу! Вельмі прыемна мне быць у маёй роднай парафіі, шаноўныя парафіяне. І вельмі прыемна, што таксама вы пажадалі пазастацца на афіцыйнае адкрыццё гэтай выставы, якая сёння распачынаецца ў Мёрах «Хайсы, віцебскія курапаты». Гэтая выстава распачалася па восені ў Віцебску, пасля наведавала іншыя касцёлы нашай віцебскай дыяцэзіі. Як ужо узгадалі, выстава была і ў Полацку, у Глыбокім, у Браславе, ну а вось сёння ў Мёрах. Паўстае пытанне, чаму наогул касцёл займаецца такой справай, як хайсы, віцебскія курапаты? Навошта? Адказ вельмі просты. Справа ў тым, што гэта тычыцца нашай чалавечнасці перадусім. Нашай чалавечнасці. Христос у Евангелии кажа так: «Пазнайце праўду, і праўда вызваліць вас». Так вось гэтая выстава, якая экспануе розныя здымкі, гістарычныя дакументы, з'яўляецца таксама той добрай магчымасцю дзеля таго, каб мы маглі пазнаць гістарычную праўду, праўду нашай зямлі, нашай краіны і праўду нашага таксама касцёла. Немагчыма не рабіць гэтай выставы. Чаму? Таму што калі хтосьці пабывае ў хайсах пад Віцебскім і пройдзе па таму лясочку, ён заўважыць, што немагчыма маўчаць. Бо калі будзе маўчаць чалавек, калі будзе маўчаць касцёл, не будуць маўчаць тыя косці, якія ў хайсах павылазілі з-пад зямлі. Сапраўды гэта так. Там немагчыма прайсці па таму лесу, каб не зачапіцца за тыя парэшткі чалавека, парэшткі людскія, якія там ёсць. Чаму? Таму што тых людзей, якіх пазабівалі, камуністы, НКВДисты, у большасці гэта, конечно, былі людзі паходжання з Расіі, бо свайго, як правіла, не будзе забіваць, а там прысылалі адтуль усходнія нашы браты, прыязджалі сюды і рабілі гэту злачынную справу. І вось тыя людзі, якія былі забітыя дзесяткамі тысяч, яны ніколі не былі пахаваны па-людску. І вось сёння гэтыя косці павылазілі. І яны прамаўляюць. Яны, косці гэтых забітых людзей, заклікаюць да нас жывых, каб мы былі здольнымі зазірнуць у тую не надта прыемную старонку нашай балючай гісторыі. Хайсы – гэта як сімвал. Як сімвал таксама з'яўляюцца і курапаты. Такіх мясцін на Беларусі каля сотні. І на гэтых месцах забілі, як ужо было сказана, па падліках гісторыка Ігора Кузнецова, аж 377 тысяч чалавек. Ну а рэпрэсаваных, яшчэ раз паўтару, было 1 600 000 чалавек на Беларусі. За што іх забівалі? За што іх садзілі ў турму? Ні за што. Просто таму, што яны былі людзі. Просто таму, што яны думалі. Просто таму, што яны, можа, мелі сумленне. Гэта быў сапраўдны генацыд. Супраць людзей думаючых, супраць людзей сумленных. Той рэжым, які панаваў у 20 стагоддзі на нашай зямлі, гэта быў рэжым, канешне, безбожны. Гэта, канешне, велізарнейшае зло. Яшчэ шмат хто ёсць сапсаваны вось гэтай заразай камуністычнай бязбожнай ідэалогіі. Больш таго, яшчэ па сённяшні дзень шмат у каго ёсць той вірус забойцы. Бо гэта сапраўды як хвароба. Бо узгляньце,
Некоторые не только не хочуць прызнаць, што трагедыя была, што забівалі людзей, не толькі не хочуць пакаяцца ў гэтым, але хочуць сказаць, што гэта норма, што гэта нармальна, што так павінна было быць. Уяўляеце, чалавек забівае чалавека без усякай прычыны і спрабуе ім сказаць, што гэта норма. Больш таго, ёсць таксама такія, которые прапануюць такім злачынцам, як Сталіну, у сённяшні час паставіць помнік. Што гэта як не хвароба? Гэта, конечно, хвароба. Гэта такі вірус забойцы. Вірус забойцы, які дакранаецца да чалавека, да сумлення чалавека. І як з гэтага выйсці? Христос кажа, пазнайце праўду, і праўда вызваліць вас. А таму вельмі важна, каб мы, шаноўныя, пазналі тую гістарычную праўду, хоць яна балючая, можа, яна не да канца ўсім прыемная, але яна патрэбная нам дзеля таго, каб мы маглі зрабіць крок наперад. І гэту праўду трэба пазнаць не дзеля таго, каб, узгадваючы імёны ці ахвяраў, ці злачынцаў, каб сёння зрабіць учынак помсты. Адпомсціць тым, хто раней забіваў. А калі немагчыма адпомсціць ім, то адпомсціць дзіцям іхнім. Не ў гэтым ёсць сэнс выставы і пазнання праўды. Пазнанне праўды павінна прывесці нас да пакаяння. Каб мы назвалі зло па імені, каб мы ад яго адвярнуліся і каб не дазволілі больш ніколі гэтаму злу на нашай зямлі паўтарыцца. Каб мы не спрабавалі будаваць дзве Беларусі, дзве нейкія краіны, але каб мы збудавалі адну краіну, пабласлаўленую Богам, і якая будавалася на законах правасуддзя, на справядлівасці. Вось дзеля гэтага служыць выстава «Хайсы віцебскія курапаты». Вялікі дзякуй усім за ўвагу.